Матильда. Чужие пёры. Кожний год я залітаю на фестиваль «Пражська весна». Ніщо не зрівняється з птушиними концертами у малостранських садах. А яке громадське життя? Разом з лебедями проводжу екскурсійні теплоходи на Вилтаві. Альбо запрошаю на обід цілий статок чаек-хахатух. Так, як зимі, ні з ким не насмієшся. Одночі по обіді пішла я послухати варіації дроздов у Вальштейнський сад. І ледь не ослуп'яніла. Там ходив Паулін. Маестро! Нікого настільки дивосного, як ви, я ще не бачила. Ви вже удільничали у конкурсі пригожості? Виставлятися на публіці? Гэта не моє. Спадару, Паулін, ваша прыгажосць належыць не толькі вам. Гэта дар звыш. Вам варта прадстаўляць наша дэкаратыўнае птаства за мяжой. Але ж я і паняцця не маю, што значыць прадстаўляць. За гэта не турбуйцеся. Я буду вашым менеджэрам. У той же день я подала за его заявку на международный конкурс экзотичных птушек у Монте-Карло. До отъезду заставался тыдень, коли здарылася беда. Что с вами здарылася, спадару Паулін? Неужо хтось захотел вас обскубать? Ды не, просто губляю пер'я, гэта нормальна. Зусім не. А ну, покажыцеся. Прабелы ў пер'і былі відаць. Але калі не раскрываць хваста да канца, можна было б іх і не заўважыць. Але на наступны дзень ягоны хвост нагадваў партытуру для бубнаў. Суцэльныя паузы. Вам трэба радыкальна змяніць рацыён ці наведаць ветэрынара. Нічога не выйдзе. Я як пачну аблазіць, дык ужо не спынюся. Я набыла яму шампунь супраць выпадзення валасоў, вітаміны, адмысловую соль для ванны. Але нічога не дапамагло. Урэшце з хваста тырчала ўсяго адно пяро. Нікуды я не паеду, ды па ўсім. Я была ў роспачы. Але ў найвялікшыя нявыкруцы мне звычайна прыходзяць найлепшыя ідэі. Калі на конкурс не паедзе Паулін, паеду я. Я набыла акварэльныя фарбы і балончык з залатой фарбай, акуратна прыляпіла паўлінавы пёры сабе на азадак. У гэтых аздобах я выглядала як прыма-балерына з Парыжу. Дзякуючы шырокай рэкламе, мяне ўжо не маглі дачакацца. Маімі галоўнымі канкурэнтамі былі ружовы папугай какаду з Венесуэлы і некалькі рэдкіх райскіх птушак з Новай Гвінеі. Пакуль спяваў зводны хор італьянскіх салаўёў, мы за кулісамі чакалі абвяшчэння вынікаў. Райская птушка папуаска заняла трэцяе месца.
На другім шастку, як не дивно, примостилася королівська чапля з Мадагаскару. А потім обвясілі, що королевою птушиної пригожості стала звичайна паулінка з Вальштейнського саду «Я». А досюль збеглася процьма репортерів, заміхтєлі фотополиски, і чалец жури Марабу поспішався принести бутельку шампанського. Фонтан віна трапив мені просто у твар. Быццам я опинулася під душем. Фарби лилися з мене ручаями, і тут же отклеїлися усі паулінові пёры. Оператори тут же усе зняли, а жури мене зараз же дискваліфікувало. Я ледве утекла оттуль про чорний уваход. А після незауважно з'їхала домов автоспином. Тепер мені вже смішно, але пам'ятаю, як тоді було соромно. Що зробиш? Хвалиться чужими перами без толку. Переклад Макс Щур. Текст читала Руся Шукюрова.